Справа нумар 1. Вандруючыя сутарэнні альбо паўтара землякопы. У той жа час ёсць шматлікія сведчанні відавочцаў, якія сцвярджаюць, быццам бы спусціўшыся у цёмныя пахкія гнілатой і волкасцю памяшканні ў адным месцы, яны выходзілі зусім у іншым, на вялікай адлегласці ад таго папярэдняга. Пра падземныя ходы ў гародні не чуў толькі глухі, ды і той нешта чытаў. Мы гістарычна-дэтэктыўнае агенцтва «Юрыдыка» і сёння будзем даследаваць справу вандруючых сутарэнняў. А тым часам вы, шаноўнае панство, падпісвайцеся на наш канал, стаўце пальцы ва ўсе бакі. Мы пачынаем. Падазраваныя. Падземныя хады, калідоры, сутарэнні. Месца, дзе адбываліся інцыдэнты. Гарадзянскія касцёлы, кляштары, замкі і рынкавая плошча, званая сёння савецкай. Улікаў няшмат, і гэта вымусіла мяне занурыцца ў роздумы аб мінулым. Так атрымалася, што ў нашым выпадку дэтэктыў сам з'яўляецца ўдзельнікам падзеяў. Успаміны лезлі ў галаву і круціліся там, як вужакі ў серпентарыі. Я лавіў іх за хвасты і рассаджваў па належных месцах. Карціна намалёўвалася своеасаблівая. Сутарэнні і падземныя ходы, яны вандруюць па горадзе, дзякуючы некай містычнай моцы. Найпапулярнейшыя звесткі аб падземным ходзе пад Нёманам, які нібыта вядзе ад старога замка далёка ў францішканскага касцёла ці ад падзямелляў бернардынскага касцёла да таго ж самага францішканскага, а ці, магчыма, наогул са старога замка ў стары рачны порт, які выглядае сёння як выспа загінуўшых караблёў. А ёсць звесткі, што той ход вёў не ад узбярэжжа, а ад самой фары Вітаўта. Згодна з матэрыяламі справы, жыхарка гародні Ганна Пятроўна Хоцім у свой час сцвярджала, што ў далёкім 1947 годзе яна пабывала ў падземным ходзе, які вёў ад фары Вітаўта да францішканскага касцёлу. Падзямелле было вышынёй у чалавечы рост, шырынёй каля 2 метраў. Яно было спланавана ў выглядзе наўпроставага калідора з невялікімі памяшканнямі па абодва бакі. У адным з гэтых пакояў былі жалезныя печы з белым попелам у сярэдзіне, а ў іншых труны з грубых дошак. І чым далей мы ішлі, тым было страшней. Неўзабаве пачуўся шум вады. Ён усё мацнеў, веяла холадам. Дзе сканчаўся падземны ход, мы не бачылі, але і тупіку не выявілі. Вада шумела проста над намі, а значыць, падзямелле ішло пад Нёманам. І, мяркуючы па кірунку, ход злучаў фару Вітаўта з францішканскім касцёлам. Другое месца, дзе сцвярджаюць наяўнасць ходаў і сутарэнняў, гэта самы цэнтр горада. Рынкавая плошча, сёння званая савецкай, а дакладней сквер насупраць касцёла Францішка Ксаверыя. Былы кляштар езуітаў, які сёння выконвае зусім іншую функцыю, нібыта прасунуў свае шчупальцы пад зямлёй, і там, пад плошчай скверам, цэлы лабірынт, падземны горад, дзе катаржане працуюць на нейкай вытворчасці дзеля абаронкі. І нібыта пакуль яшчэ дзейнічала грамадская падземная прыбіральня, седзячы над чашай генуа і спрабуючы перамагчы люты смурод чалавечых справаў, можна было пачуць стогны і воклічы вязняў, крыкі брыгадзіраў, шум і нейкі грукат. І нарэшце, розная драбяза. Накшталт падземнага хода, які вёў нібы з брыгіцкага касцёла,
у званіцу, даўно парушаную на другім баку вуліцы, сённяшняй вуліцы Карла Маркса. У той час, калі ў брыгіцкім кляштары яшчэ месціўся дурдом, Карла Маркса 27, адрас той вядомы ўсім, памятаеце, хадзілі чуткі, што па тым падземным ходзе пацыенты спрабавалі уцякчы з лекарні праз гарадскую каналізацыю. Ці другая версія, згодна з якой у гэтым падземным ходзе трымалі самых апасных пацыентаў. Неабходна, канешне, акрэсліць і анфілады падземных склепаў, якія нібыта злучаюць усе будынкі ўздоўж сучаснай вуліцы Савецкай, былой дамініканскай, безумоўна, Баторыўка, якая, як лічыцца, звязаная падземнымі хадамі з усімі касцёламі навокал. З касцёлам Францішка Ксаверыя, Парным, з брыгіцкім кляштаром і з бернардынскім касцёлам і кляштаром. Пакуль пытанняў больш, чым адказаў. Падключым методу скептычнага аналіза. Пачнем з даўніны. Стары замак. Байкі апавядаюць аб падземным ходзе з замка, які нібыта выходзіў на бераг Нёману, а, магчыма, на яго супрацьлеглы бераг. Галоўнае пытанне, каму выгадна, ці навошта патрэбен такі ход. Напрыклад, уратаваць князя падчас аблогі ці ганца паслаць за дапамогай. Аднак, пры такіх сэнсах падземны ход мусіць будавацца хутка, аператыўна і малымі высілкамі. Бо іначай толькі лянівы не даведаецца пра падземны ход, не прадасць альбо проста не разнясе гэтую інфармацыю па рынку. Тым больш, да часоў Вітаўта замак быў збольшага драўляны і заўсёды ў працы. Не давалі яму адпачыць заклятыя сябры і добрыя ворагі. Вітаўт пабудаваў прыгожы гатычны абарончы замак. Стэфан Баторый – рэнесансны палац, бо такая была мода. Аднак мы павінны памятаць, што ў тыя часы земляройную тэхніку яшчэ не прыдумалі. Усе гэтыя экскаватары, тунэльныя праходчыкі, таму на будоўлі маглі працаваць толькі старыя добрыя землякопы. І не 1,5, а значна больш. Хто пры гэтым дасць гарантыю, што хтосьці з іх не прабалтаўся бы? Цяпер пра памеры адлегласці і высілкі. Вось перад намі схема. Нёман, замкавы пагорак, сам замак. Глыбіня Нёмана сёння на траверзе замку прыблізна 3 метры ў фарватары. Гэта самая глыбокая частка ракі. Але у часы пабудовы замку яна магла быць значна большай. За тысячагоддзі ландшафт мяняецца. Горкі прасядаюць, рэкі мельчэюць. Але сёння вышыня замкавага пагорку прыблізна 20 метраў. Адлегласць ад замка да краю Нёману прыблізна 30 метраў. Адлегласць ад сценаў замка да супрацьлеглага берагу 150 метраў. Пры гэтым уявіце сабе, якія высілкі трэба прыкласці, каб пракапаць тунэль амаль пад простым кутом уніз глыбінёй 25 метраў і даўжынёй амаль у 160 метраў, каб выйсці на супрацьлеглым беразе Нёмана, які да гэтага яшчэ даволі топкі. Ці ёсць у гэтым сэнс, сябры? Увага, пытання. Колькі часу і якімі высілкамі 1,5 землякопы будуць рыць такі падземны ход? І яшчэ пытанне, у якую эпоху і навошта? Пытанні, канешне, рытарычныя. Тым больш, што як бы і адбылася падобнае будаўніцтва, на сённяшні момант ніякіх сведчанняў, ні дакументаў аб гэтым няма. Бо ідэя настолькі ж дарагая ў выкананні,
Наколькі бессэнсоўная. Падазрэнні здымаюцца. Наступны падазраваны новы замак. Мае 100% алібі. У тыя куртуазныя часы, калі ён будаваўся, абарончае значэнне старога замка ўжо было страчана. Змяніліся метады вайны. А вось як месца правядзення соймаў, стары замак быў занадта малы і занядбаны, таму патрэбна было пабудаваць проста вялікі, сучасны, прыгожы, абсталяваны ўсімі выгодамі ангар, каб паны-дэлегаты не моклі пад дажджом, ну і час ад часу, каб манарх мог правесці дзень, другі, тыдзень, месяц на паляванні ў гарадзенскіх пушчах. І зрэшты, каб пад палацам былі падземныя хады, браты-музейшчыкі і навукоўцы даўно бы аб гэтым абвясцілі. Яны ж у залежнасці ад розгаласу, як марфіністы ад морфію, і здзіўленыя вочы чытачоў ужо даўно бы убачылі дзесяткі артыкулаў, манаграфій, дысертацый. Выкрэслена. Што ж, цяпер самае складанае. Час таямніцаў і змоваў, 16-17 стагоддзі. Дойлідскі бум у нашым горадзе. Будуюцца і перабудоўваюцца амаль усе нашыя наступныя падазраваныя. Кляштары, касцёлы, нібы звязаныя паміж сабой падземнымі анфіладамі і таемным горадам пад горадам. На пляне мы можам паглядзець на размяшчэнне нашых падазраваных. Адлегласці уражваюць. Ад фарнага касцёла Францішка Ксаверыя да бернардынскага кляштару 385 метраў. Ад бернардынаў да брыгітак 450 метраў. Ад брыгітак да фарнага касцёла 360 метраў. І гэта на рознай вышыні ад узроўню мора. Бо бернардынскі кляштар стаіць на высокай горцы, а гэта значыць значна вышэй ад усіх астатніх гарадскіх забудоваў. Паміж усімі нашымі падазраванымі, кляштарамі, касцёламі, замкамі, перапады вышыні, шчыльная гарадская забудова, падмуркі разбуранай ратушы і знесенага палацу Радзівілаў, закансерваваныя пад сённяшняй савецкай плошчай. І тут мы задаемся пытаннем пра 1,5 землякопы. А дакладней, хто, якім чынам, за якія сродкі, калі і галоўнае, навошта? І нібыта следства зайшло ў тупік. Не пагаджуся. З аднаго боку мы маем жалезную логіку і цвярозы разлік. З другога боку містыку і таямніцу. І кожны сам вырашае, во што верыць. Мы верым у прыгажосць тысячагадовага горада і ў яго таямнічы флёр. Таму мы пагаджаемся, што сутарэнні ў гародні вандруюць. Сёння падземны ход можа ісці пад Нёманам, заўтра паміж кляштарамі 17 стагоддзя. А што будзе потым, хто ведае? Справа закрыта.